Александр Помидоров, музыка, быў затрыманы 19 верасня падчас сяброўскай сустрэчы у дварах у лесапаласе на вуліцы Ангарскай. Затрыманы за тое, што граў на гітары і спяваў свае і не свае песні у кампаніі з Леслі Найфам, вакалістам гурта God's Tower. Былі адвезеныя ў завадскі Раус, дзе нас пратрымалі да паловы на 2 гадзіны ночы. Потым нас адвезлі на завулак Акрэсціна у ізалятар часовага ўтрымання. Потым быў скайп-суд і этап у Жодзіна. 8 сотняў. Выйшаў на волю 27 верасня. Верш Зямы Піваварова, таксама закатаванага тагачаснымі інкусаўцамі, фрагмент з лірыкі «Двух нараджэнняў». Разом с подыхом грудей зямельки молодицы я прачнуўся новым у светазорны ранак. Прыгадаў я сённячы свой суседскі ганак, да якога молячыся прыпадаў я ніцам. Былі дарогі дзве, і сцежкі дзве, з іх адна жабрацтва і нягод. Другая парасткам цягнулася к вясне на пакрыты золкам усход. Стаяў, рукамі сціснуў скроні, варажыць пачаў забабоннаю варажбою, на якой дарозе быць сягоння і якой пайсці цяпер хадою. І вырваў я пасля доўгіх турбот сваё сэрца, што старой крывёй атручана, кайстра жабрачая кінута ў брод. Мне з другім жыццём спраўляць цяпер заручаны браты, што ў сэрцы захавалі заўтрашні дзень, а на зброі непарушнасць мушак. Абрабаваныя негры Амерыкі і кітайскія кулі палёў шырокіх, ці падобны вы на нас, на зноў народжаных дзяцей, нібы выкатаных з пялюшак, маладых і чырванашчокіх. Піць радасць хачу, як п'юць прыгаршчамі бярозавік малыя дзеці. З прагнасцю жыццёвага гарэння я слаўлю маё другое, дагэтуль яшчэ нязнанае ў свеце нараджэнне.